Что для меня особисто гэта свято 25 сакавіка? Я лічу, что это найвеликшее свято. Не было такого года, как я в этот день не вышел и не посвяткаваў. И вот на 25 так само я лічу, что трэба выйсці, трэба павіншаваць усіх людзей. Для краіны это ўвогуле, гэта революцыйнае, можна сказаць, найвелікшае таксама свята. У 1918 годзе лепшие белорусы смогли, значит, обвесить Белорусскую Народную Республику. Конечно, не пашанцавала ў той час, але мы памятаем гэта ўсё, мы памятаем гэтых людзей, якія стаялі на пачатку гэтага працэсу гістарычнага. И я лічу, что задачи нашей моладзі, каб усё ж таки Белорусская Народная Республика адбылася.